Зямлі нашай, Маці Каралева, пад гук мальбы, літаніі святой, глядзіш на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаслаўляеш край адвечны Твой. Бязвер'я ноч мінула, зноў світае, у народзе нашым блік жыцця не згас, над Магілёўскім краем сонца ззяе, надзеі знак бялыніцкі абраз. Успомняць сцежкі пілігрымаў крокі, успыхне памяць у народзе зноў, адкажуць эхам белыя аблокі званам жывым бялыніцкіх муроў. Зямлі нашай, Маці Каралева, пад гук мальбы, літаніі святой, зірні на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаславі народ, адданы Твой. Зірні на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаславі народ, адданы Твой. Вось мудрая і разважлівая панна, якая з запаленым светачам выйшла насустрач Хрысту. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі і з Духам Тваім. Сёння ў літургіі мы адзначаем свята святой Кацярыны Сіенскай, панны і доктара Касцёла, апякункі Еўропы. Святая Кацярына нарадзілася ў 1347 годзе ў Сіене. З самага маленства імкнулася да дасканаласці. Пазней уступіла ў трэці закон святога Дамініка. Поўная любові да Бога і да бліжніх, паспрыяла ўмацаванню спакою паміж гарадамі, мужна змагалася за правы і свабоду рымскага пантыфіка, падтрымлівала рэформу рэлігійнага жыцця. Пакінула творы, прасякнутыя глыбокім вучэннем і поўных Духа Божага. Памерла ў 1380 годзе. Сёння серада, як штотыдзень, просім заступніцтва Маці Божай у Бялыніцкай іконе. Сёння асаблівым чынам будзем памятаць у нашых малітвах аб біскупу Антонію Дзям'янка, дыяцэзіяльнаму біскупу Пінскай дыяцэзіі, які знаходзіцца ў шпіталі у вельмі цяжкім стане, праблемы з сэрцам. Просім міласэрнага Бога, каб, калі гэта воля Божая, ён вярнуў яму поўнае фізічнае здароўе. Каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры, перапросім Пана Бога за нашы грахі і слабасці і праславім Яго малітвай псальмамі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Узрадаваўся я, калі мне сказалі: «Пойдзем у дом Пана». Вось стаяць нашыя ногі у брамах Тваіх, Ерузалем. Ерузалем пабудаваны як горад, дзе ўсё злучана ў адно. Туды ўзыходзяць пакаленні Пана, каб паводле сведчання Ізраэля праслаўляць імя Пана. Там стаяць судовыя троны, троны дому Давіда. Прасіце спакою для Ерузалема. Няхай спакой маюць тыя, хто любіць цябе. Няхай будзе спакой у мурах тваіх, дабрабыт у палацах тваіх. Дзеля братоў маіх і бліжніх маіх скажу я: спакой табе. Дзеля дома Пана Бога нашага буду жадаць дабра табе. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова. Калі Пан не будуе дом, то будаўнікі працуюць дарэмна. Калі Пан не пільнуе горад, то вартаўнікі дарэмна чуваюць. Дарэмна, што вы рана ўстаеце, позна кладзецеся і хлеб ясце гаротны, бо свайму умілаванаму Ён дае гэта, калі той спіць. Вось нашчадкі — спадчына ад Пана, а плод улоння — ўзнагарода. Быццам стрэлы ў руцэ асілка, так сыны маладыя. Шчаслівы той чалавек, які напоўніў імі свой калчан. Ён не будзе саромецца, калі будуць яны размаўляць з ворагам у браме. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Благаслаўлёны Бог і Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які благаславіў нас у Хрысце усялякім духоўным благаслаўленнем на нябёсах і выбраў нас у Ім перад стварэннем свету, каб мы былі святымі і беззаганнымі перад Ім у любові. Ён прадвызначыў нас для ўсынаўлення праз Езуса Хрыста, паводле ўпадабання сваёй волі, дзеля хвалы сваёй праслаўленай ласкі, якую Ён адарыў нас ва ўмілаваным. У Ім мы маем адкупленне Ягонаю крывёю, дараванне правінаў паводле багацця ласкі Ягонай, якую шчодра адарыў нас ва ўсялякай мудрасці і разуменні, дазволіўшы нам пазнаць таямніцу сваёй волі, паводле свайго ўпадабання, якое раней паклаў ім для спаўнення паўнаты часу, каб аб'яднаць усё ў Хрысце, тое, што на нябёсах і на зямлі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. спакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару Нябесны, Божа Ойча Усемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты Найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Міласэрны Божа, святая Кацярына Сіенская напоўнілася любоўю да Цябе, разважаючы аб цярпенні Хрыста і служачы Твайму Касцёлу. Праз яе заступніцтва ўчыні, каб мы далучыліся да таямніцы Хрыстовай смерці і ўваскрасення, і атрымалі вечную радасць, калі Ён прыйдзе ў славе, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне першага паслання святога апостала Яна. Умілаваныя, навіну, якую вы пачулі ад Езуса Хрыста, абвяшчаем вам, што Бог ёсць святло, і няма ў Ім ніякай цемры. Калі мы кажам, што маем еднасць з Ім, а ходзім у цемры, то мы хлусім і паступаем не па праўдзе. А калі ходзім у святле, як Ён ёсць у святле, то маем еднасць паміж сабою. І кроў Езуса, Сына Ягонага, ачышчае нас ад усялякага граху. Калі кажам, што не маем граху, ашукваем саміх сябе, і няма ў нас праўды. Калі ж вызнаём грахі нашыя, то Ён, верны і справядлівы, прабачыць нам грахі і ачысціць нас ад усялякай несправядлівасці. Калі кажам, што мы не зграшылі, то робім Яго ілгуном, і няма ў нас слова Ягонага. Дзеці мае, гэта пішу вам, каб вы не грашылі. Калі хто грашыць, то мы маем заступніка перад Айцом, Езуса Хрыста Справядлівага. Ён ёсць ахвярай уміласціўлення за нашы грахі, і не толькі за нашыя, але таксама за грахі ўсяго свету. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Благаславі, душа мая, Пана, благаславі, душа мая, Пана, благаславі, душа мая, Пана, і ўсё нутро маё імя Яго святое. Благаславі, душа мая, Пана, і не забывай пра ўсе Яго дабрадзействы. Благаславі, душа мая, Пана. Ён адпускае ўсе беззаконні твае і вылечвае ўсе твае хваробы. Ён жыццё тваё ратуе ад загубы, літасцю і міласэрнасцю цябе карануе. Благаславі, душа мая, Пана. Міласэрны ёсць Пан і ласкавы, доўгацярплівы і шматміласцівы. Не. існуецца вечна і не палае гневам навекі. Благаславі, душа мая, Пана. Як літуецца бацька над сынамі, так змілуецца Пан над тымі, хто Яго баіцца. Бо Ён ведае, з чаго створаны мы, памятае, што мы з'яўляемся пылам. Благаславі, душа мая, Пана. Міласэрнасць Пана спрадвеку і навекі над тымі, хто Яго баіцца. Справядлівасць Яго над сынамі сыноў, над тымі, хто захоўвае Ягоны запавет. Благаславі, душа мая, Пана. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Благаслаўлёны Ты, Ойча, Пан неба і зямлі, што таямніцу валадарства Ты адкрыў дзецям. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Пан з вамі і з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час, адказваючы, Езус сказаў: «Праслаўляю Цябе, Ойча, Пан неба і зямлі, што Ты схаваў гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта дзецям. Так, Ойча, бо такая была Твая добрая воля. Усё перададзенае Мне Айцом Маім, і ніхто не ведае Сына, апроч Айца. І ніхто не ведае Айца, апроч Сына і таму, каму Сын захоча адкрыць. Прыйдзіце да Мяне, усе спрацаваныя і абцяжаныя, і Я супакою вас. Вазьміце ярмо Маё на сябе і навучыцеся ад Мяне, бо Я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой для душаў вашых. Бо ярмо Маё любае, і цяжар Мой лёгкі». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы святога Евангелля знімуць грахі нашы. Калі зачаем заўсёды успамін нейкага святога ці святой, заўсёды можам так трошкі здзіўляцца з гэтых людзей, якія сапраўды вытрывалі ў веры, сапраўды сталі святымі. Гэтая святасць, яна не ўзнікла выпадкова. Святасць — гэта стан душы. Яна не ўзнікае проста так. Святая Кацярына Сіенская, якую сёння адзначаем у літургіі, сапраўды імкнулася нястомна ў сваім жыцці прыйсці да Хрыста. Нягледзячы на тое, што, напэўна, таксама была спрацаваная і абцяжаная. Не баялася браць ярмо Пана на сябе, цяжар свайго штодзённага жыцця. Не баялася вучыцца ад Хрыста, памятаючы, што гэта Ён ціхі і пакорны ў сэрцы, памятаючы, што гэта Ён крыніца сапраўднага спакою, памятаючы аб тым, што гэта Ён крыніца сапраўднага жыцця, крыніца сапраўднай любові. Узвялічыў усемагутнага Бога Айца, які пажадаў, каб Марыю, маці Ягонага Сына, праслаўлялі ўсе пакаленні. Пакорна просім Яго. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты ўчыніў Марыю Маці міласэрнасці. Дай зведаць яе мацярынскую любоў тым, хто ў небяспецы. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты пажадаў, каб у доме Езуса і Юзафа Марыя стала маці сям'і. Няхай праз яе заступніцтва усе маці ў сем'ях падтрымліваюць любоў і святасць. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты ўмацаваў Марыю, калі яна стаяла каля крыжа, і ў час уваскрасення Сына напоўніў яе радасцю. Дапамагай прыгнечаным і ўмацоўвай іхнюю надзею. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты ўчыніў Марыю паслухмянай Твайму слову і сваёю вернаю слугою. Праз яе заступніцтва учыні нас слугамі і вучнямі Твайго Сына. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты ўкаранаваў Марыю як валадарку нябёсаў. Учыні, каб памерлыя вечна цешыліся у Тваім валадарстве разам са святымі. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Божа, аб усім гэтым просім праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай малітвы дай нам, Божа, удзел у муцтве Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры і са скрухаю ў сэрцы, а нашыя ахвяры, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобай. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Ласкавы Ойча, прымі гэтую збавенную ахвяру, якую мы Табе складаем у дзень успаміну святой Кацярыны. Няхай яе прыклад навучыць нас заўсёды ўзносіць да Цябе шчырую падзяку праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Ты праз цудоўнае сведчанне жыцця Тваіх святых заўсёды атуляеш свой Касцёл, адорваеш свой Касцёл новаю моцаю і даеш нам доказы сваёй любові. Прыклад святых заахвочвае нас, а іх вернае заступніцтва нам дапамагае, каб мы дасягнулі паўнаты збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі і з духам тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Спакой усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў у мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Благаслаўлёная ты, Марыя, бо паверыла, няхай здзейсніцца сказанае табе Панам. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім Збаўцы, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных, дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраэля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрахаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Благаслаўлёная ты, Марыя, бо паверыла, няхай здзейсніцца сказанае табе Панам. Молімся. Добры Божа, мы прынялі эўхарыстычны пасілак, які падтрымліваў таксама святую Кацярыну ў яе зямным жыцці. Учыні, каб ён стаў для нас зарукай жыцця вечнага. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пасля благаслаўлення мы яшчэ памолімся малітвамі перад іконай Бялыніцкай. Заўтра святая Імша 10 гадзіне. Прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі і з духам тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. О Марыя, Каралева Бялыніцкая, якая так ласкава спаглядаеш на нас, з дзіцячым даверам спяшаемся да Цябе з нашымі просьбамі і патрэбамі. Узглянь на нас ласкава і выслухай нашы просьбы. Прыйдзі да нас з дапамогай у шматлікіх нашых патрэбах. Найсвяцейшая Багародзіца, выпрасі нам у свайго Сына тую ласку, якую вельмі жадаем, і якая нам так патрэбная. Асаблівым чынам сёння просім у інтэнцыі біскупа Антонія Дзям'янка, біскупа Пінскага, які таксама ў свой час быў і дапаможным біскупам Мінска-Магілёўскім, а таксама апостальскім адміністратарам Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Божа, просім аб вяртанні яму здароўя душы і цела. Будзем паўтараць: просім Цябе, Маці Божая, за засмучаных, каб іх суцешыла. Просім Цябе, Маці Божая, за хворых, каб выпрасіла для іх здароўя. Просім Цябе, Маці Божая, за тых, хто плача, каб выцерла ім іх слёзы. Просім Цябе, Маці Божая, за ўсіх ахвярадаўцаў нашай парафіі. Просім Цябе, Маці Божая, за бедных і патрабуючых, каб ім дапамагала. Просім Цябе, Маці Божая, за тых, хто хістаецца, каб іх падтрымала ў добрым. Просім Цябе, Маці Божая, аб развіцці сапраўднай любові ў нашых сэрцах да Цябе і Твайго Сына Езуса Хрыста. Просім Цябе, Маці Божая, аб адраджэнні веры на Магілёўскай зямлі і вернасці Евангеллю Хрыстоваму. Просім Цябе, Маці Божая, аб сапраўднай вольнасці для людскіх сэрцаў, розума і айчыны. Просім Цябе, Маці Божая. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі. і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. А цяпер будзем усклікаць: «Дапамагай нам заўсёды». Маці Божая, дапамагай нам заўсёды. Маці наша найлепшая, дапамагай нам заўсёды. Скарбніца ўсялякіх ласкаў, дапамагай нам заўсёды. Трон міласэрнасці Божай, дапамагай нам заўсёды. Маці святой вытрымкі, дапамагай нам заўсёды. Умацаванне слабых, дапамагай нам заўсёды. Прытулак пакрыўджаных, дапамагай нам заўсёды. Надзея нашага збаўлення, дапамагай нам заўсёды. Цудоўная лекарка ў хваробах, дапамагай нам заўсёды. Ратунак грэшнікаў, дапамагай нам заўсёды. Надзея тых, хто ў роспачы, дапамагай нам заўсёды. Выхавацельніца святарскіх і манаскіх пакліканняў, дапамагай нам заўсёды. Настаўніца духоўнага жыцця, дапамагай нам заўсёды. Апякунка сем'яў, дапамагай нам заўсёды. Чулая маці сіротаў, дапамагай нам заўсёды. Сапраўдная дарога да неба, дапамагай нам заўсёды. Тваёй абароне аддаюся, святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Каралева Панна, просім, паспрыяй нам на любой дарозе, у бядзе, трывозе. Светлая, святая, прыгажосцю ззяе, как анёл нябесны, вобраз Твой данёс нам, што ў нябесным ззянні ўсе мы бачым Панну на іконе гэтай, Каралева свету, чыстую, святую, люд Цябе шануе, бо ў кароне хочуць бачыць Цябе вочы. Скарб жыцця святога, дадзены ад Бога, вернай Беларусі, уладаркай будзь нам. Пад Тваёй рукою жыць у.